Вітаю! Гэта праект #AMBY, кароткі курс найноўшай гісторыі Беларусі. Сёння ў нас 97 год. Цісні падабайку гэтаму відэа, падпісвайся на канал і мы пачынаем. Минск — это я, это имя меня, и моя фамилия Минский. Уапарурай, увази трамвай. Я придумал, думал, я выдумал. Прымітыўныя, але хітовыя клавішныя матывы і гожанькае аблічча беларускага Андрэя Губіна. Радыёстанцыі рэкламуюць «Слука» і песні Кавалёва. Клёва, клёва, клёва. Маладога Кірыла Слуку з кампазітарам Сергеем Кавалёвым пазнаёміў галоўны кліпмейкер Беларусі і вядучы перадачы «Акалада» Анатоль Вечар. На той момант Слука з'яўляўся шырока вядомым у вузкім коле выканаўцам. У ягоным рэпертуары была цэлая песня «Бітва з даждзём», якую калі-нікалі паказвалі па тэлевізары. Кавалёў быў ці то доктарам, які спявае, ці то спеваком, які лечыць, удзельнічаў у розных калектывах, прыдумляў песні, але працу ўрача ніколі не кідаў. Сумесныя песні дуэта адразу трапілі ў нерв публіцы і імгненна зрабіліся хітамі. Слука і Кавалёў не прэтэндавалі на складаныя формы і сумленна заяўлялі: «Мы граем 3 акорды, але свае». На дуэт звяртае увагу Ігар Круты, і пачынаецца спроба сур'ёзнага піару на вялікую аўдыторыю. Неўзабаве высвятляецца, што раскрутка 2 чалавек, адзін з якіх асноўны, Слука, а другі як быццам бы дадатковы, Кавалёў, працэс даволі складаны і нятанны. Таму Кавалёва вырашаюць дэлікатна зліць. І ў выніку раскручваюць толькі аднаго Кірыла Слуку. Далей песні «Беларусія» справа не пойдзе, і на пачатку нулявых Слука спрабуе збудаваць сольную кар'еру ў межах Беларусі ўжо без Кавалёва і без Крутога. А я придумал, думал, я выдумал твои волосы светло-русые. Кавалёў працягне займацца музыкай для душы, адначасова працуючы ўрачом. У сярэдзіне нулявых Слука з'едзе ў Маскву і пачне дзейнасць у сферы арганізацыі мерапрыемстваў, захоўваючы закрыты лад жыцця і не даючы інтэрв'ю. 21 траўня створана праўладная маладзёжная арганізацыя БПСМ – Беларускі патрыятычны саюз моладзі. Апаненты ўлады адразу ж прыдумаюць іншую расшыфроўку абрэвіятуры – Беларуская партыя сэксуальных меншасцяў. Камсамол у Беларусі знік яшчэ з распадам Савецкага Саюзу. Былі маргінальныя арганізацыі на кшталт Беларускага саюза моладзі, якія спрабавалі працягнуць яго традыцыі. Але менавіта ў 97-м дзяржава ўсур'ёз вырашыла паклапаціцца пра гэтае пытанне і ўзяць моладзь пад сваё крыло. Ад старых юных ленінцаў новая арганізацыя ўзяла практычна ўсё – гальштукі, унёскі і прымусовае членства. БПСМ рапартуе пра сотні тысяч членаў і называе сябе самай масавай арганізацыяй у краіне, сціпла замоўчваючы, што ў яго шэрахі старшакласнікаў зганяюць амаль гвалтоўна, выкарыстоўваючы ўсе прыёмы ад бізуна да перніка. Як і да свайго савецкага прататыпу ЛКСМ, для БПСМ важная справаздачнасць і паказуха. На дзейнасць арганізацыі з дзяржаўнага бюджэту штогод выдзяляюцца велізарныя сумы. У 2002 годзе БПСМ і БСМ зліваюцца разам у новую арганізацыю пад назвай БРСМ – Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі. Замена літары нічога істотнага не дадаць. У 2020 годзе падчас масавых пратэстаў многія члены БРСМ будуць прылюдна спальваць свае сяброўскія білеты і выходзіць з гэтай арганізацыі. У ліпені выходзіць першы ў гісторыі Беларусі музычны трыб'ют. Ім ушаноўваюць гурт нумар 1 – песняроў. Кампанія Pan Records выпускае кампакт-дыск з 13 каверамі ад самых вядомых беларускіх рокераў сярэдзіны 90-х. На вокладцы альбома намаляваны зубр са 100-рублёвай купюры. Аўтарамі ідэі праекта выступілі прадзюсар гурта Ляпіс Трубецкой Еўген Калмыкоў і дырэктар Pan Records Анатоль Мартинович. Ляпісы былі заяўленыя як хедлайнеры праекта, іх кавер «За полчаса до весны» распачынаў альбом. В мокром саду осень забыла рваный платок желтой листвы. Лучше бы нам встретиться
случиться было за полчаса до весны. Паводле ўспамінаў удзельнікаў трыб'юта, версія ляпісаў Мулявіну не спадабалася, а ягоным фаварытам стаў кавер на Вологду ад гурта Нейрадзюбель. У трыб'юце прынялі ўдзел такія цяжкавагавікі, як НРМ, Крама, Торнадо, Троіца, Стоукс, Алексей Шацько, Валя Грышко і менш вядомыя калектывы Паніхіда, Хастала Філста, The Cranks. Музычная газета напіша ў рэцэнзіі: вельмі цёплы і вельмі паважлівы альбом, разлічаны на ўсе ўзроставай катэгорыі, як для праслухоўвання ў сямейным коле, так і дарэчны на начной дыскатэцы. Жывы канцэрт-прэзентацыі адбыўся 4 ліпеня 97-го ў парку імя Янкі Купалы. Наступным беларускім гуртом, для якога зладзе трыб'ют, стане НРМ. Вы глядзіце гэты праект у скарочаным выглядзе. Поўная версія ў маёй кнізе #IMBY. Ссылка для набыцця кнігі ў апісанні да гэтага роліка. 26 ліпеня журналіст ГТР Павел Шарамет, аператар Зміцер Завадскі і кіроўца Ярослав Аўчыннікаў арыштаваныя за незаконнае перасячэнне беларуска-літоўскай мяжы. 28 ліпеня яны будуць пераведзены ў следчы ізалятар КДБ, а 30 Шарамету і Завадскаму будуць выстаўлены абвінавачанні па артыкуле Крымінальнага кодекса «Наўмыснае групавое перасячэнне мяжы». 7 ліпеня Шарамета пазбаўляюць акрэдытацыі ў Мінску па патрабаванні Лукашэнкі за свядомае скажэнне інфармацыі пра падзеі ў краіне. 18 ліпеня Шарамет звяртаецца з просьбай дазволіць зняць сюжэт на беларуска-літоўскай мяжы. Па непацверджаных звестках ён атрымлівае дазвол на гэтыя здымкі, але толькі ў верасні. 22 ліпеня Шарамет, Завадскі і Аўчыннікаў выпраўляюцца на беларуска-літоўскую мяжу непадалёк ад Ашмянаў. Там яны робяць здымкі непасрэдна на мяжы і ў ваколіцах, а потым затрымліваюцца беларускімі памежнікамі каля пункта пропуска Каменны Лог. Памежнікі штрафуюць здымачную групу за парушэнне правілаў перасячэння мяжы, а пасля адпускаюць. Пасля арышту журналістаў Лукашенка выступае з заявай пра тое, што Шарамет атрымаў грашовае ўзнагароджанне ад замежных спецслужбаў. Расійская МЗС дасылае ноту пратэста. Да Лукашэнкі з патрабаваннем вызваліць журналістаў звяртаецца сам Барыс Ельцын. Беларуская МЗС адказвае, што журналістаў выпусцяць праз некалькі дзён, хоць на самой справе вызваляюць толькі кіроўцу Аўчыннікава. Александр Лукашенко обвинил нашего корреспондента Павла Шеремета в сотрудничестве с иностранными разведками. Но доказательствами, как обычно, себя утруждать не стал. Завадскі прабудзе за кратамі месяц, Шарамета вызваляць толькі 9 кастрычніка. 28 студзеня 98 года Паўлу Шарамету прысудзяць 2 гады пазбаўлення волі умоўна з гадавым выпрабавальным тэрмінам. Вместе с Ксенией Пономаревой, руководителем нашего канала, мы съездили в Минск, чтобы пожать Павлу руку. Это, в общем-то, были достаточно сложные для меня 2,5 месяца. Я чувствую колоссальную усталость, эмоциональную, моральную усталость, потому что я постоянно был в напряжении, не позволял себе расслабляться. Раніцай 3 жніўня двое маладзёвых актывістаў, 19-гадовы Алексей Шыдлоўскі і 16-гадовы Вадзім Лапковіч, зробяць некалькі антыўрадавых надпісаў на сценах у горадзе Столбцы. 25 жніўня міліцыя арыштуе Шыдлоўскага, а праз 2 дні Лапковіча. Справа аб дробным хуліганстве перарасце ў буйны палітычны працэс. Абодвум фігурантам справы адмовяць у вызваленні пад заклад, і яны амаль паўгода прабудуць да суда пад вартай у следчым ізалятары. 11 верасня турэмная ахова моцна паб'е Шыдлоўскага, пасля чаго ён правядзе каля месяца ў турэмным шпіталі. У лютым 98-го ім выставяць абвінавачанне ў злосным хуліганстве паводле артыкула 201 Крымінальнага кодекса УРБ і паводле артыкула 186. Акрамя надпісаў, яны здзейснілі замену чырвона-зялёнага сцяга на версе будынка на бел-чырвона-белы. Падчас слухання міліцыя арыштуе каля будынка суда 9 чалавек па розных абвінавачваннях, у тым ліку за плакаты з заклікам вызваліць падлеткаў. 24 лютага 98 года Лапковіч і Шыдлоўскі будуць прызнаныя вінаватымі ў злосным хуліганстве, хаця звычайнае нанесенне надпісаў на сцены кваліфікавалася беларускім судом як дробнае хуліганства і каралася штрафам альбо суткамі. Мінскі абласны
апеляцыйны суд вынес прысуд Лабковічу 1,5 гады пазбаўлення волі за тэрміноўкай на 2 гады, Шыдлоўскаму 1,5 гады пазбаўлення волі у выпраўленча-працоўнай калоніі строгага рэжыму. 23 жніўня адбываецца найбуйнейшая чыгуначная катастрофа ў гісторыі незалежнай Беларусі. На Барысаўскім вакзале зыходзіць з рэек састаў з бензінавымі цыстэрнамі. Пачынаецца вялікі пажар. Галоўная пагроза. Побач знаходзяцца іншыя саставы з палівам, і агонь можа перакінуцца на іх. Было прынята рашэнне як мага хутчэй адцягнуць ад эпіцэнтра суседнія саставы, аднак сітуацыю ускладніў выхадны дзень. На станцыі ў той момант было ўсяго 2 манеўровых цеплавоза. Тым часам агонь распаўсюдзіўся на тэрыторыю ў 1500 квадратных метраў. Дым быў бачны нават з ускраін Барысава. Работнікі МНС пачалі эвакуяваць людзей з бліжэйшых да вакзала дамоў. Ратавальнік Александр Хоміч атрымаў апёкі 40% цела і першым у гісторыі Беларусі быў узнагароджаны ордэнам за асабістую мужнасць. Пазней ратавальнікі распавядуць, што сітуацыя была крытычнай. У радыусе кіламетра ад станцыі знаходзіліся 4 вытворчыя аб'екты і некалькі тысяч чалавек. 6 верасня адбываецца першы з'езд новаўтворанай маладзёвай арганізацыі «Малады фронт». Сустарчынямі абраны Павел Северынец, Сергей Паўленка і Александр Асіпцоў. «Малады фронт» на доўгія гады стане найбуйнейшай маладзёвай апазіцыйнай арганізацыяй у краіне. «Малады фронт» утварыўся як саюз больш дробных аб'яднанняў незалежнай моладзі, спалучыўшы ў сваіх шэрагах дзесяткі падобных ініцыятыў і арганізацый. У вачах грамадскасці «Малады фронт» выглядае маладзёжным крылом БНФ. У ім знаходзяцца каля 2000 падлеткаў ва ўзросце ад 13 до 20 гадоў, аб'яднаных беларускай нацыянальнай ідэяй. «Малады фронт» увесь час заяўляе пра сябе рознымі палітычнымі акцыямі. Падчас акцыі «Горад наш» маладафронтаўцы ўздымаюць больш за 1000 нацыянальных сцягоў над дахамі будынкаў па ўсёй краіне. Падчас акцыі «Вырабы» актывісты агітуюць за байкот парламенцкіх выбараў. Доўгі час фронт прадстаўляе Павел Северынец, пакуль у 2005 годзе ён не ўвойдзе ў аргкамітэт новай партыі БХД – Беларуская хрысціянская дэмакратыя. Улады Беларусі 5 разоў адмовяць фронту ў афіцыйнай рэгістрацыі і шмат гадоў запар беларускія СМІ будуць ужываць выраз «арганізацыя, зарэгістраваная ў Чэхіі». Лідары актывісты МФ неаднойчы будуць арыштоўвацца і атрымліваць тэрміны ад 10 сутак да некалькі гадоў. 11 жніўня 2022 года МУЗ Беларусі прызнае «Малады фронт» экстрэмісцкім фарміраваннем. Увесь гонар беларускага хакея можна выказаць у 2 імёнах. Адзіныя прадстаўнікі Беларусі ў наймацнейшай лізе свету НХЛ – гэта абаронца Руслан Салей і нападаючы Уладзімір Цыплакоў. Цыплакоў рускі, ураджэнец маленькай інты на крайняй поўначы. Напрыканцы 80-х трапіў у Менскае «Дынама» і пасля распаду Савецкага Саюза вырашыў прыняць беларускае грамадзянства. У 89-м Цыплакоў паспявае стаць чэмпіёнам свету ў складзе савецкай маладзёжнай зборнай. У 95-м ён быў задрафтаваны ў 3-м раўндзе клубам НХЛ «Лос-Анджелес Кингс» ва ўзросце 26 гадоў. Салей Менчук. Усё юнацтва гуляе за менскія каманды. На драфце 96 яго 21-гадовым узросце выбіраюць пад высокім 9-м агульным нумарам Анахайм Майти Дакс, што стане рэкордам да ўсіх беларусаў, якія калі-небудзь траплялі на драфт НХЛ. Лёс вядзе 2 прадстаўнікоў Беларусі разам у клубе Лас-Вегас лігі IHL у сезоне 96. Яна спыніць сваё існаванне праз 5 гадоў. У тым жа годзе Цыплакоў упершыню гуляе за каралёў і набірае 10 ачкоў у 23 матчах. Руслан Салей стане паўнацэнным гульцом асновы магутных качак у восень 97-га. Кар'ера Цыплакова у НХЛ не будзе працяглай, у асноўным з-за ўзросту. Ён пачаў гуляць у той час, калі шмат хто з гульцоў ужо заканчвае. Медыянны ўзрост заканчэння кар'еры ў НХЛ 28 гадоў. Уладзімір паспее некалькі месяцаў пагуляць разам з легендарным Уэйнам Грэцкі. Кингс абмяняюць яго ў Сент-Луіс у канцы сезона і нават выступіць у ролі асістэнта на некалькі галоў вялікага. Цыплаков with Gretzky, give it to Gretzky, shoots, he scores! There's his 5th point of the night. Wayne
Gretzky from Siplakov, and the Kings now lead 8-2. Пасля таго, як ён адыграе 4 сезоны за Кінгс, яго абмяняюць у Buffalo Sabres, дзе ён будзе 2 непоўныя сезоны і з'едзе дагульваць у расійскую суперлігу. Кар'ера Салея складзецца больш паспяхова. Ён правядзе 916 матчаў у НХЛ, гэта рэкорд сярод беларусаў, і дойдзе да фіналу Кубка Стэнлі ў 2003. Oates and Rayom on the face-off. Soleil shoots, goal! Ruslan Soleil wins the game for the Mighty Ducks! Абедзве зоркі сыдуць жыцця рана. У 11-м годзе Салей загіне ў авіякатастрофе, а ў 19-м Цыплакоў здзейсніць самагубства на фоне дэпрэсіі. 3 кастрычніка урачыста адкрываецца адзін з галоўных даўгабудаў краіны – Мінскі палац рэспублікі. Праектаваць палац пачалі яшчэ ў сярэдзіне 70-х, а будаўніцтва пачалося ў 85-м. Улетку 90-га бетонная агароджа будоўлі ператварылася ў адну вялікую сцяну памяці Віктара Цоя і на бліжэйшыя некалькі гадоў зрабілася галоўным месцам паломніцтва фанатаў гурта кіно з усёй краіны, своеасаблівы аналаг маскоўскага Арбата. У першыя гады незалежнасці будоўля была замарожана з-за адсутнасці фінансавання, і аднойчы нават жыхарам сталіцы падалося, што гэтая бетонная агароджа ў самым цэнтры Менска застанецца назаўсёды. Пасля прыходу да ўлады Лукашэнкі грошы на заканчэнне праекта знайшлі і давялі справу да канца. Адкрыць імкнуліся як мага хутчэй па загаду зверху. Апрацоўчыя работы ў абедзвюх залах палаца працягнуцца ажно да канца 2001 года. Да моманту адкрыцця палаца старэў маральна і эстэтычна як звонку, так і ўнутры. Агромісты, пачварны, гранітны будынак у лепшых традыцыях савецкай эстэтыкі. Вялікую залу на 2700 месцаў Лукашенка ператворыць у свой асабісты маленькі палац з'ездаў КПСС. Туды пачнуць рэгулярна звозіць на аўтобусах з усіх куткоў краіны аўдыторыю, перад якой ён будзе прамаўляць свае шматгадзінныя звароты. Узімку на плошчы пачнуць заліваць козанку і ставіць навагоднюю ялінку, а ў 2006-м, пасля чарговых прэзідэнцкіх выбараў, тут адбудзецца масавы мітынг пратэсту і будзе ўсталяваны намётавы гарадок. 6 кастрычніка забіты старшыня камітэта дзяржаўнага кантролю па Магілёўскай вобласці Евген Мікалуцкі. Ён падарваўся на бомбе, закладзенай у пад'ездзе ягонага дома. 21 кастрычніка Лукашенка падпісвае дэкрэт аб неакладных захадах па барацьбе з тэрарызмам і іншымі асабліва небяспечнымі гвалтоўнымі злачынствамі. Арганізаванай злачыннасці ў краіне аб'яўлена вайна. Праз гады Лукашенко скажа, што бандаў было 32, і мы справілі з німі в течение 1 года. Забойства Мікалуцкага становіцца для Лукашэнкі чырвонай лініяй. Дэкрэт прэзідэнта фактычна падмяняў крымінальны і крымінальна-працэсуальны кодексы. Фактычна, Лукашенка дае негалосны карт-бланш сілавікам на фізічнае знішчэнне крымінальных аўтарытэтаў, нягледзячы на іх рангі ў злачынным свеце. Мне с этой трибуны и стыдно, и страшно вспоминать, как мы воевали против этих бандитов. Но мы их за полгода вычистили с дороги. 32 банды в городе-герое Минске. У 2001 годзе Лукашенко адзначыць: «Я тогда им сказал, не дай бог вы где-то создадите обстановку криминальную. Я вам всем головы поотрываю. Был случай, когда они неправильно себя повели. Помните вы этих щавликов и прочих? Где они сейчас? Поэтому в стране порядок и все довольны». Владимир Клеш, помянувший Шаулик, после коронации в 1994 году, был галоўным злодзеем краіны. Снежанскім вечарам 97-го хтосьці патэлефанаваў яму на мабільнік. Шаулік сказаў жонцы, што яму трэба перагнаць машыну, апрануўся, выйшаў з дому і назаўсёды знік без вестак. Пасля гэтага пачалі знікаць і іншыя злодзеі ў законе. У 99-м знік Траца, Александр Трацэўскі, а ў жніўні 2000-го ля начнога клуба ў Віцебску застрэлілі Геннадзя Лукашова, Лукаша. Фізічнае знішчэнне крыміналітэту многія аналітыкі будуць лічыць беззаконнем па-за прававым полем, адначасова адзначаючы, што насельніцтва гэты момант у гісторыі разглядала як станоўчы. 10 лістапада беларускія незалежныя газеты публікуюць тэкст закліку філосафа Уладзіміра Мацкевіча. Гэты маніфест грамадзянскай супольнасці па-за партыямі, які заклікае да аб'яднання супраць дыктатуры Лукашэнкі. Тэкст увойдзе ў гісторыю як Хартыя 97.
У хартыі Мацкевіч піша пра русіфікацыю краіны, планамернае знішчэнне нацыянальнай культуры і пра парушэнне канстытуцыі. Спачатку хартыю падпісваюць 104 чалавекі, вядомыя праваабаронцы, журналісты, пісьменнікі, паэты і музыкі. Газеты друкуюць бланкі для збору подпісаў. Чытачам рэкамендуецца запаўняць іх самастойна, прасіць падпісваць сяброў і знаёмых, а пасля адсылаць у рэдакцыі газет. Штотыдзень публікуюцца лічыльнікі ўжо з дадзеных подпісаў. За першыя месяцы хартыю падпісалі больш за 100 000 чалавек. 11 верасня 1998 года па адрасе harter97.org з'яўляецца сайт з аднайменнай назвай, які на доўгія гады зробіцца асноўным апазіцыйным інтэрнэт-рэсурсам краіны і адным з найбольш наведвальных сайтаў. На піку папулярнасці галоўную старонку хартыі будуць адчыняць 250 000 чалавек за суткі. У снежні на аўдыокасетах і кампакт-дысках выходзіць праект паэта і мастака Міхала Непадыстава «Народны альбом». У запісе прымаюць удзел галоўныя рок-музыкі краіны. Простыя словы, простыя рэчы. 27 песенных трэкаў народнага альбома распавядаюць гісторыю беларускага мястэчка з моманту яго перадачы Польшы і да вяртання ў БССР у 1939 годзе. Тэма злабадзённая і адназначнага адказу не дае, ці былі палякі акупантамі і ці былі бальшавікі вызваліцелямі. Праект прапануе зірнуць на свет вачыма жыхароў маленькай вёскі, якая апынулася на стыку дзвюх вялізных імперый. Вакол адбываюцца войны і рэвалюцыі, некалькі разоў змяняецца ўлада, а героі жывуць простым жыццём і нібыта нічога не заўважаюць. Раніцай ідуць на працу, увечары танчаць у клубе альбо п'юць у карчме. Склад удзельнікаў праекта па мерках 90-х проста зорны. Увесь гурт НРМ на чале з Лявоном Вольскім, які выконвае большасць мужчынскіх партый, дзве галоўныя рок-князёны, Кася Камоцкая і Вераніка Круглова, Зміцер Вацюшкевіч, Александр Памідораў і некалькі запрошаных сесіённых музыкаў. Кампазіцыі размяшчаюцца ў храналагічным парадку, год за годам, адлюстроўваючы падзеі ў гісторыі Беларусі. Сёмы за край родны, восьмы за пагоню, каб гарэлі зоркі ў небе, каб ляцелі коні. А па сёмым восьмым трэба паўтарыць, маладое піва заўсёды шуміць. Песні гучаць пераважна на беларускай мове, але ў альбоме прысутнічаюць і трэкі на польскай, і на ідышы, па-руску і нават на тарасянцы. Потому что я еврей, и все мое детство, оно прошло с идыша, с мамой Лошен носителями. И когда мы, допустим, семейный праздник, когда все уже на стакане, старшие в какой-то момент, когда они на серьезные темы переходят, они переходили на идыш. Думаю, что те, кто помладше, ничего не понимают. Но мы же с детства, мы же это слышим, да, и мы же немножечко начинаем понимать. Это народная песня, это условно, то есть это свадебная, то есть это песня от лица девушки поется. «Давай помиримся» она называется. То есть парень с девушкой поссорились, парень не прав, но он не может этого признать, и он шастает где-то вокруг. А девушка, как правильно еврейская девочка, сидит у окна и говорит: что ты ползаешь тут вокруг? Зайди, подойди поближе, давай помиримся. Давай помиримся. Что ты стал в дверях, как кол? Зайди, будь домой, давай помиримся. Поставим самовар, сделаем эти самые апельсиновые дольки сладкие, давай помиримся. Потанцуем, давай помиримся. Там есть еще один куплет, который я не пою, он очень женский. Давай доставим друг другу радость. Так сказать, понятно какую. Народны альбом некалькі разоў з аншлагам збярэ поўны канцэртны зал Мінск, а яго пастаноўкі пройдуць у Польшы і ў Францыі. Некаторыя песні з альбома зоймуць трывалае месца ў рэпертуары гурта НРМ, які часта будзе выконваць іх на сваіх канцэртах. Альбом шматразова перавыдадуць, з'явяцца аўдыё і відэаверсіі юбілейных канцэртаў да 10 і 20годдзя праекта. 30 снежня, пасля прыняцця Палаты прадстаўнікоў і ўхвалення Саветам Рэспублікі, у Беларусі з'яўляецца закон нумар 114.3 аб масавых мерапрыемствах. Закон наўпрост парушае Канстытуцыю краіны.
Тэкст закона нумар 114.3 вялізны. У ім больш за 4000 словаў і 12 артыкулаў. Ягоная асноўная сутнасць у першых двух параграфах. Арганізатары для правядзення мітынгаў і шэсцяў колькасцю да 1000 чалавек павінны падаваць пісьмовую заяўку ў дзяржаўныя органы. Арганізатарамі мітынгаў і шэсцяў колькасцю ад 1000 чалавек могуць з'яўляцца выключна палітычныя партыі альбо прафсаюзы. Выказваць сваё меркаванне на мітынгах цяпер можна толькі з дазволу самой улады. Як правіла, большасць заявак вяртаецца назад з пазнакай адмовы. Такім чынам мітынг у выпадку правядзення робіцца несанкцыянаваным. Новае слова ў лексіконе беларусаў. Арганізатараў мітынгу ў такім выпадку чакаюць вялізныя штрафы і суткі арышту. Удзельнікаў жорстка разганяе МАП. Але нават у рэдкіх выпадках санкцыянаваных мітынгаў асаблівай розніцы не бачна. Разгоны і збіццё здараюцца і на іх. Закон аб масавых мерапрыемствах адкрывае новую чорную старонку ў гісторыі маладой рэспублікі. Правоў і свабод у грамадзян Беларусі застаецца яшчэ менш. Гэта быў 97 год. Дзякуй, што глядзелі гэта відэа. Да новых сустрэч. Жыве Беларусь!